торжественному маршу! Батальонно! Первый батальон прямо! Остальные направо! Пул! На однолинейного дистанции! Равнение направо! Шагом! Марш! Открываюць военный парад барабанщики. Гэта выхаванцы Мінскага сувораўскага военнага вучылішча. Проходят офицеры штаба белорусской военной округи. Многие из них выконывали интернациональный обовязок в Афганистане. Были удельниками ликвидации вынікаў аварии Чернобыльской АЭС. Сёння яны ў парадным страі. Гэта полковник Юрий Петрович Сеньков. Наперададні свята ён атрымаў гэтае высокае званне. Подполковник Петр Митрофанович Брадихин и Владимир Мельков вось ужо другі раз прымаюць удзел у парадзе ў Мінску. Абодва узнагароджаны ордэнамі за службу радзіме ва ўзброеных сілах СССР трэцяй ступені. Такую ж узнагароду мае і майор Сергей Дмитрович Волкогонов. Офицеры умеют наладить коллективную работу, натхнить людей особистым прикладом. І вось на марше парадныя разлікі Мінскага вышэйшага военно-палітычнага агульнавайсковага вучылішча. У адной з колонн крочыць камандзір курсантскай роты вучылішча майор Ігор Валентинович Уникушин. Ён выконваў інтэрнацыянальны абавязак у Афганістане. За мужнасць і стойкасць узнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі. У парадным страі сержант Владимир Чижик. До поступлення ва ўчылішча ён служыў, ваяваў. Узнагароджен медалём воіну-інтэрнацыяналісту ад удзячнага афганскага народа. Цяпер выдатнік вучобы. Побач з ім старшы сержант Александр Чуханов, сержант Михаил Козлов, ленінскі стыпендыят, сержант Сергей Пянткоўскі. Ён яшчэ ў школе вырашыў стаць ваенным, паступіў у Кіеўскае сувораўскае вучылішча. Цяпер ён намеснік камандзіра ўзвода курсантаў, выдатны спартсмен. А зараз мы бачым, як ідуць у парадным разліку курсанты Мінскага вышэйшага інжынернага зенітнага ракетнага вучылішча проціпаветранай абароны. Больш 3 десяткаў гадоў у сценах гэтай навучальнай установы рыхтуюць вартавых мірнага неба айчыны.
гонарам гавораць таварышы пра старшага сяржанта Марка Маркова, курсантаў Віктара Махава, рацыяналізатара Александра Белавусова, Романа Карнавуха і іншых. Усе яны выдатнікі вучобы, маладыя камуністы. Трымаюць раўненне гвардзейцы мотастралкі. У гады Вялікай Айчыннай гэты род войск называлі царыцай палёў. І ў мірны час воіны імкнуцца прымножыць традыцыі аднапалчан. Напрыклад, падраздзяленне, якім камандуе капітан Алексей Еўсцігнеев, ужо некалькі гадоў запар з'яўляецца перадавым. Сяржанты Георгій Фёдораў, Бахніяр Сафараў, радавы Мікалай Мельнічук удастоены падзяк камандзіраў. Савецкія бранятанкавыя войскі нарадзіліся ў дні рэвалюцыі. Яны ўнеслі неацэнны ўклад у разгром фашысцкай Германіі і імперыялістычнай Японіі. Высокіх вынікаў баявой і палітычнай падрыхтоўцы дабіваюцца сёлета воіны-дэсантнікі, якія прыбылі ў горад-герой Мінск для ўдзелу ў ваенным парадзе. Узначальвае парадны разлік капітан Уладзімір Ігнатюгін. На марше авіятары. У парадным страі афіцеры, сяржанты і салдаты падраздзялення, дзе служыць старшы сяржант Ігар Нялядзін. У ім служыць і яфрэйтар Александр Фефелаў. У авіяцыі першы год, але ўжо заваяваў аўтарытэт, павагу таварышаў па службе. Ідуць сувязісты. Гэты род войск быў створаны па прамому указанню Уладзіміра Ілліча Леніна. За подзвігі ў гады Вялікай Айчыннай вайны 303 ваенныя сувязісты ўдастоены звання Героя Савецкага Саюза. 127 сталі поўнымі кавалерамі ордэна славы. І цяпер, у дні мірнай вучобы, воіны-сувязісты імкнуцца памнажаць іх славу. Урачыстым маршам праходзяць выхаванцы Мінскага сувораўскага ваеннага вучылішча. Для першакурснікаў гэта, бадай, першае сур'ёзнае выпрабаванне. Наогул спасцігаць ваенную справу навука нелёгкая. Яны ўпэўнена ідуць выбраным шляхам. Невыпадкова пра сувораўцаў Евгена Ганчарова, Руслана Каганова, Дмітрыя Радзіонова, віцэ-сяржанта Дмітрая Бабыра
ды і іншых выхаванцаў, гавораць таварышы, выдатная змена расце афіцэрам. І вось на плошчу, якая носіць імя заснавальніка нашай дзяржавы, ступае механізаваная калона. Строга вытрымліваючы інтэрвалы і дыстанцыю перад трыбунамі, праходзяць бронетранспарцёры, баявыя машыны пехоты, самаходныя артылерыйскія установкі, баявыя машыны зенітчыкаў, ракетчыкаў. Кіруюць гэтай тэхнікай учарашнія рабочыя калгаснікі. Многія з іх з дапамогай старэйшых таварышаў у кароткі тэрмін асвоілі складаную ваенную тэхніку, сталі сапраўднымі майстрамі ваеннай справы. Мы толькі што былі сведкамі марш-парада войскаў мінскага гарнізона. Воіны паказалі бездакорную ваенную выпраўку, дакладны крок. Яны здольныя выканаць канстытуцыйны абавязак абараніць радзіму. На жаль, і канец 20-го стагоддзя не прынёс нам упэўненасці ў мірнай будучыні планеты.
Краіны свету па-ранейшаму працягваюць траціць каласальныя сродкі на ўтрыманне вайсковых фарміраванняў. У той час, калі мільёны людзей недаядаюць, знаходзяцца за рысай беднасці. Сёння мы жывём у больш бяспечным свеце, чым, скажам, 3-4 гады назад. 27 кастрычніка гэтага года у пасёлку Станькава Мінскай вобласці была знішчана апошняя пускавая устаноўка ракет меншай дальнасці СС-23. Такім чынам, дагавор паміж СССР і ЗША па ліквідацыі ракет меншай дальнасці выкананы. Гэта была першая ў гісторыі зброя, ад якой чалавецтва адмовілася добраахвотна.